Амаль 300 населеных пунктаў, 30 тысяч жыхароў, каля сотні тысяч гектараў сельскагаспадарчых угоддзяў. Усё гэта Баранавіцкі раён. За 80 гадоў ён стаў адным з лідараў у аграрнай галіне вобласці і краіны па валавым зборы збожжа, вытворчасці жывёлы, птушак, яек. Прадукцыя раёна экспартуецца амаль у паўсотні краін свету. За час свайго існавання раён абзавёўся і шэрагам сяброўскіх сувязяў. Ва ўрачыстым прыёме з нагоды юбілея узялі ўдзел прадстаўнікі не толькі суседніх раёнаў, але і бліжняга замежжа. Делегация Российской Федерации и Республики Молдова. Наше сотрудничество с Барановичским районом началось более 10 лет назад, но последние 2 года это сотрудничество возобновилось более активно. Наша цель – поддержать это сотрудничество в плане обмена опытом, в плане обмена традиций, социально-экономические, наладить социально-экономические связи. Но мы очень внимательно следим за достижениями, за успехами вашего района, и мы хотим пожелать, чтобы ваш район процветал. На урочыстым мерапрыемстве у аграгарадку Мир сабраліся сотні жыхароў района юбіляра, кіраўнікі сельскагаспадарчых і іншых прадпрыемстваў, арганізацый устаноў, ветэраны працы, а таксама тыя, хто шмат чаго дасягнуў у прафесійным плане за межамі Баранавіцкага района, але не забыў сваю малую радзіму. Наша история очень богата. Барановицкая земля из 45 героев социалистического труда в послевоенное лихолетие 15 вырастила Барановицкая земля героев социалистического труда. Это те люди, которые работали на земле. Это такие, как Доминикан, который руководил районом с 73 по 95 год. Конечно, сегодня есть чем гордиться Барановицкому району. Барановицкий район сегодня флагман в производстве мяса птицы, производстве мяса КРС, производстве зерна. Производим зерна сегодня 175 тысяч. В прошлом году произвели, были годы и 200 производили. Это все тот фундамент, который был заложен теми героями, теми людьми. Мы, конечно, сегодня празднуем этот праздник с хорошими достижениями. Есть уверенность в завтрашнем дне. Галоўнае багацце кожнага краю – гэта, канешне, людзі. У гэты святочны дзень высокае званне ганаровы грамадзянін Баранавіцкага района атрымалі адразу 4 яго жыхара. Гэта Надзея Ягорова, якая ўжо 18 гадоў кіруе гаспадаркай сталовішчы агра. Былы кіраўнік аграфірмы «Заря» Леонид Ковалёў. Ветэран працы Анатоль Кокаш, які шмат гадоў стаяў у руля саўгасакамбіната «Мир» і загадчыца падгорнаўскай амбулаторыі ўрач-агульнай практыкі Людмила Петрова, што прысвяціла медыцыне больш за 30 гадоў. Считаю, что район очень крепкий, что ему присущи темпы хорошего роста, что здесь работают хорошие кадры, грамотные, что всегда у руля района стояли очень грамотные танковые руководители. И сейчас тоже надеюсь, что он и дальше будет укреплять свои позиции. У гэты дзень заслужаныя ўзнагароды атрымалі яшчэ шмат работнікаў. У адрас района прагучала нямала цёплых слоў і пажаданняў. І часцей за ўсё Барановіцкай зямлі і яе жыхарам жадалі берагчы і шанаваць сваю малую радзіму, павялічваць яе багацце, дасягненні і перамогі, прыкладваць усе намаганні для таго, каб зрабіць яе лепшай, паспяховай і утульнай для жыцця людзей. Алена Ракуц, Евгения Мороз, Миколай Русский, телерадиокомпания «Брест».